Вітаю, сябры! Я знаходжуся ў Брусэлі і толькі што выступіла перад міністрамі краін еўразвязу, а таксама сустрэлася з еўракамісаркай Мартай Кос, якая адказвае за Беларусь. Мы абмеркавалі павелічэнне падтрымкі для незалежных медыяў, у тым ліку Радыё Свабода, дапамогу рэпрэсаваным, пашырэнне выдачы візаў і спрашчэнне легалізацыі беларусаў у Еўропе. Я яшчэ раз нагадала еўрапейскім партнёрам, што Беларусь – гэта не буфер паміж захадам і Расіяй. Гэта частка Еўропы. І беларусы, якія былі вымушаны з'ехаць, мусяць адчуваць сябе тут у бяспецы. Мы гаварылі шмат і пра палітвязняў. Многія знаходзяцца ў рэжыме інкамунікада. І мы павінны працягваць змагацца за вызваленне кожнага і кожнай. Еўрапейскія лідары слухаюць нас. Яны гатовыя дапамагаць. Але нам важна трымаць Беларусь на парадку дня, быць актыўнымі, гучнымі, настойлівымі і падтрымліваць адно аднаго.